Кастрычнік, другі месяц восені, 10-ти года. У кастрычніку шмат гаспадарчых работ. Вось што сказаў пра гэты месяц беларускі паэт Станіслаў Шушкевіч. А кастрычнік сцеле лён, бульбі робіць ён да копкі. У садах збірае плён, горы яблыкаў салодкіх. У гэтым месяцы мнуць лён. Калі лён мнуць, сыплюцца ачоскі. Кастрыца. Адсюль і назва месяца. У кастрычніку частыя замаразкі, дажджы, выпадае снег. На рэках бываюць паводкі. Амаль штогод у кастрычніку бывае бабіна лета.